Авторитарного лидера вполне достаточно для того, чтобы обеспечить территорию, язык и сохранность культуры. Да, демократия здесь вроде как и не нужна. А вот народ, дзе ён апынуўся ніяк. Здесь ты заходишь, и люди спорят о языке. Калі будзе нармальная краіна, ўсё, мову ніхто не будзе гаварыць. Працягваем шукаць нацыянальную ідэю. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем прамаўляць, шукаць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Для вас працуюць вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні выпуск мы робім з Варшавы. Варшавы, куды мы прыехалі адмыслова, каб сустрэцца з нашым сённяшнім госцем. А гэта палітык і грамадскі дзеяч, археолог, мастацтвазнаўца, пісьменнік Зянон Станіславович Пазняк. Можна было не пералічваць усе гэтыя эпітэты, сказаць проста Зянон Станіславович Пазняк, все і так ведаюць. Добрый дзень, спадар Зянон Станіславович. Добрый дзень. Добрый дзень. Вельмі удзячныя вам за тое, што знайшлі час сустрэцца з намі. І Зянон Станіславович, пасля выхадаў нашых шэрагу пэўных нашых праграм нам людзі пісалі, што вот вы садзіцеся і абмяркоўваеце беларускую нацыянальную ідэю, спрабуеце яе сфармуляваць, а патлумачце людзям хаця бы там ці вызначыце, што вы ўвогуле маеце на ўвазе пад нацыянальнай ідэяй. Вот для вас, пакуль мы не бярэм слова беларуская, просто нацыянальная ідэя, што такое? Нацыянальная ідэя сфармулявана і мае дэфініцыю як табліца множання. Это як двойчы два. Таму што яна мае пад сабой вялікую гісторыю. І гэтая гісторыя сведчыць, што калі утвараецца нацыя, і калі яна змагаецца за сваё існаванне, за сваю незалежнасць, бо нацыі асабліва утвараліся і пачаліся тады, калі была вясна народаў і калі руйнаваліся імперіі. І вось тады ўсё гэта было сфармулявана. Ось, такім чынам, нацыянальная ідэя – гэта ідэя народа, аснаваная на яго тэрыторыі, на яго мове, на яго культуры, традыцыях, тэрыторыі, якая мае перад сабой задачу стварэння нацыянальнай дзяржавы. Вось гэта ёсць нацыянальная ідэя. І калі нацыянальная дзяржава ствараецца, гэта значыць, што перамагла нацыянальная ідэя. І тады, калі існуе нацыянальная дзяржава, гэтая ідэя нацыянальная прадаўжае існаваць. Тады нацыя стараецца пабудаваць сваё жыццё, зыходзячы з сваёй нацыянальнай агульнасці, сваіх задач палітычных, эканамічных, культурных, але гэта ўжо тады, калі дасягнуты вышэйшы ўзровень, калі ёсць нацыянальная дзяржава. Так вот, калі коротка, нацыянальная ідэя – гэта ідэя народа, заснаваная на яго традыцыях, мове, культуры, тэрыторыі, і якая мае на мэце стварэнне нацыянальнай дзяржавы. Вось гэта дэфініцыя. І людзі, якія розным чынам выступаюць супраць нацыянальнай ідэі, за імі стаіць, скажем, каланіяльная палітыка, допустим, ці нейкая другая палітыка, якая ім не падабаецца дзеянне некаторых, скажем, палітычных сіл. Яны проста пачынаюць муціць ваду. Вот якая тут нацыянальная ідэя вот сёння, вот заўтра, а якая была ў Ірландыі, якая ў Швейцарыі, якая то... Это ўсё з разлікам на людзей маладукаваных. Робіцца такая вот бадзяга, як у народзе кажуць. А на самой справе нацыянальная ідэя мае дастаткова дакладную дэфініцыю, дакладную, мае гістарычнае месца і мае гістарычны вопыт. Ён
агульны практычна ва ўсіх еўрапейскіх краін, але мае свае асаблівасці. Калі казаць пра нацыю, яшчэ на пачатку мінулага стагоддзя беларусы думалі, беларусы мы ці ўсё ж такі тутэйшыя. Вот з намі як у гэтай, калі паглядзець так, як вы зараз гаварылі? Значыць, усякую з'яву трэба разглядаць у развіцці. А з'яву, звязаную з грамадствам, трэба разглядаць у гісторыі. Інакш проста немагчыма. Таму што нацыя – гэта з'ява гістарычная. Дык у Беларусі трэба разглядаць ад пачатку. А пачатак, это, як не парадаксальна, гэта свайго роду быў і канец. Бо Вялікае княства літоўскае, наша старажытная дзяржава, перастала існаваць у канцы 18 стагоддзя. І калі яно перастала існаваць, гэта якраз быў перыяд, калі пачыналі прабуджацца ідэі нацыянальныя ў Еўропе. У канцы 18 стагоддзя пачалі ідэі нацыянальныя нараджацца ў Венгрыі. Гэта была Аўстра-Венгерская імперія. Але в Венгрыі размаўлялі па-нямецку. Іхныя арыстакраты гаварылі па-нямецку, а зразумела, што ў грамадстве, ў нацыі галоўнае гэта лідары, гэта набілітэт, гэта людзі маёмныя, гэта людзі адукаваныя, гэта эліта. Вось эліта размаўляла па-нямецку. І ў гэты час, якраз ад самы канец 18 стагоддзя, ствараецца венгерскі тэатр, які паставіў задачу прапагандаваць венгерскую мову. Не само тэатральнае мастацтва. Самая галоўная задача – это прапаганда венгерскай мовы. Яны зразумелі ў самым пачатку нацыянальнага руху, што нацыянальная мова выведзе іх на дарогу незалежнага існавання. І так і здарылася. І у канцы венгерская арыстакратыя пераходзіла на мадзярскую мову, і тэатр распаўсюдзіўся. Тое саме было паўсюдна, не толькі у венграў, гэтак было і ў балгараў, гэтак было і ў Польшчы, гэтак было і беларусаў. Гэта адзін аспект, што як пачыналася нацыянальнае адраджэнне, то яно звяртала ўвагу ў першую чаргу на мову в Еўропе. Дык у Беларусі, калі Вялікае княства страціла сваё існаванне, то на пачатку было адзінства, была адзіная фактычна рэлігія. 80% былі уніяты. 5% праваслаўныя і астатнія былі каталікі і всякія іншыя. І пакуль жыло спадзяванне, што ўдасца вярнуць Вялікае княства. Асабліва гэта спадзяванне было, калі Напалеон прыйшоў на Беларусь. Напалеон не спраўдзіў гэтых надзей. І пасля паражэння Напалеона пачаўся ўціск усяго беларускага. Быў знішчаны універсітэт у Вільні, была знішчана уніяцкая рэлігія, прытым гэта быў генацыд у поўным сэнсе слова. В поўным сэнсе слова. Тысячы людзей былі проста забітыя, замардаваныя, спаленыя кнігі, тысячы кніг, спаленыя абразы. Это была жахлівая з'ява, але это быў той перыяд, калі не было каму пра гэта падаць голас. Толькі гісторыя цяпер гэта успамінае. І вось у гэты якраз перыяд, гэта пачатак 19 стагоддзя, гэтыя рухі нацыянальныя пачынаюць узмацняцца па ўсей Еўропе. І у Беларусі таксама. І што здарылася? Усе памяталі, што было Вялікае княства і шляхта беларуская мясцовая. Яны змагаліся, каб вярнуць назад незалежнасць і Вялікае княства. І змагаліся яны ў паўстаннях. Паўстання 831 года, і наш Міхал Клёфас-Агінскі,
і Эмілія Плятар. Вось, усе яны змагаліся за Рэч Паспалітую. Усе яны змагаліся на польскай мове. Яны змагаліся за свабоду вярнуць тое, што яны страцілі, эту Рэч Паспалітую. Яны змагаліся за тое, што было, это не была нацыянальная ідэя. Яны не абапіраліся на беларускую мову, яны гаварылі па-польску. Яны абапіраліся на тую агульную з'яву, якой была Рэч Паспалітая. І ў гэты час развіваліся рухі, якія абапіраліся на народ, на народную мову. Літаратуры гэта было відаць. Вось. У фалькларыстыцы, Ян Чачот, настаўнік Адама Міцкевіча. Вось. І гэтая літаратура, і гэтая паэзія, якую рускія знішчалі, Паўлюк Багрым, адзін верш толькі застаўся. Вось. І гэта ўсё ішло на народнай мове, але ідэя вызвалення, ідэя вяртання ў дзяржаву, яна ўжо была перахопленая шляхтай, якая працавала на ідэю агульнай Рэчы Паспалітай. А вот народ, дзе ён апынуўся ніяк. І вот тут была, шчасце было тое, што, і это асаблівасць, што паявіўся новы тэрмін Беларусь. Беларусь, это Ян Баршчаеўскі пра гэта пісаў, ён паступова больш і больш уваходзіць у разуменне, што это не быў нацыянальны тэрмін, это быў тэрытарыяльны тэрмін. Дуніна Марцінкевіч у 40-х годах, 840-х, ён уже пісаў, што ён падарожнічаў з Мінска ў Барысаў, значыць, з Літвы у Беларусь, і што ён быў так уражаны, што, нарадзіўшыся сярод ліцвінаў, палюбіў беларусінаў. Это тэрытарыяльныя былі, прытым это тэрытарыяльныя, як яны блукалі. Часам это Смаленшчына, часам Магілёўшчына, часам нават не на Вавынь заходзіла Беларусь. Это быў тэрытарыяльны тэрмін. І вот ён быў узяты для стварэння новай нацыі. Тыя людзі, якіх нараджалася сведамасць на аснове гэтай мовы, бо ў Дуніна Марцінкевіча это вельмі выразна відаць. У яго творах, у яго апафеозе, беларускаму сялянству, павагай да яго, у яго ўжо гэта відаць. Вось. І толькі трэба было назвацца. І вось пачалі называцца. У 852 годзе быў забаронены тэатр Дуня. Это в Мінску ён хацеў паставіць. Ідылію паставілі, это было насуперак. Былі рэпрэсіі, адпаведна. Вось так паціху беларуская ідэя прабівалася як нацыянальная ідэя. Гэты народ, які апынуўся без імені, таму што імя ўзяла шляхта, якая пайшла з Рэччу Паспалітай, з палякамі пашлі. Яны знайшлі новае імя. І невядома, чым бы гэта скончылася, але, напэўна, скончылася б добра, таму што нават і гоманаўцы, якія на рускай мове выступалі за Беларусь, яны таксама ўжо бачылі Беларусь незалежнай. Гэта фармавалася ўсё. І фактычна быў сцяг падняты і была сфармавана гэта ідэя як нацыянальная ў 1863 годзе. І падняў гэту ідэю Кастусь Каліноўскі. У яго пароль «Каго любіш? Люблю Беларусь». Так узаемна. А ваганні былі. Ён таксама вагаўся, нават засталіся рукапісы, дзе ён яшчэ наконт ліцвінаў думаў. Ваганні былі, але пароль быў такі. Потым само паўстанне, сама яго дзейнасць даказалі, сам яго выпуск мужыцкай праўды, яго апора на сялян, на беларусаў, яго, скажем, такія фразы, што шляхта, якая здраджвае народу, яны павінны быць знішчаны. І нават перад шляхецкім дзіцём у калысцы не павінна спыніцца рука паўстанца, калі яны здрадзілі. Это вельмі жорсткая была такая пастаноўка. У часы вайны ўсё было магчыма, таму што тады, як кажуць, калі на вайне так, калі не ты першы стрэліш, што ў цябе стрэляць. Павінен страляць першы. Вот. Дык вот, Кастусь Каліноўскі падняў гэты сцяг. Это быў сцяг нацыі. І ў апошнім лісце з-пад шыбеніцы,
Ён напісаў ясна і канкрэтна пра Беларусь, што трэба рабіць, і заканчвалася гэта: толькі тады народзе зажыве шчасліва, калі маскаля над табой не будзе. Было вызначана ўсё. І перспектыва, і назва, і ворагі, якія перашкаджаюць нашаму існаванню. Ну, я ўжо не кажу і верш яго, это апошні Марыська, чорнаброва голубка моя. Дык вось, гэта адбылося у 863 годзе, і пасля гэтага паўстання ужо развівалася новая нацыя. Ужо Францішак Багушевіч, які быў паўстанцам у Каліноўскага, ён ужо піша: шануйце ж мову нашу беларускую, каб не ўмёрлі. Это маніфест быў, маніфест новай нацыі. Ён ужо пісаў па-беларуску сведама, не так яшчэ Дуня Марцінкевіч, яшчэ яго нейкія былі ваганні, нейкія, ён быў, адчуваў сябе ў адзіноце, то Францішак Багушевіч это ўжо быў маніфест нацыі ў літаратуры. Ну і потым Каруська Ганец, это настаўнік Луцкевічу. Это была вельмі моцная асоба, паэт не дрэнны. Вот. Палітык быў. Вось ён таксама гэты сцяг нёс. Ну і тады это ўжо пералом стагоддзяў, і ўжо у канцы 19 стагоддзя это ўжо ідэя агарнула інтэлігенцыю. Ужо была створаная беларуская рэвалюцыйная грамада. Вот другі год, потым трэці год беларуская сацыялістычная грамада, а потым была значит, это рэвалюцыя так званая расійская. І тады тэатр беларускі, і тады была наша доля выйшла, і тады наша ніва, якая стала фактычна органам БСГ, у якую ўваходзілі гэтыя ўсе браты Луцкевічы, цётка, Леапольд Родзевіч, Ганец, все яны былі там, это ЦК партыі. І яны ўжо пра гэту Беларусь гаварылі як з'яву, якая нарадзілася, якая чакае незалежнасці, гаварылі пра новую нацыю. Вот як ішла нацыянальная ідэя ў Беларусі. І таму тут проста трэба ведаць гісторыю, трэба разумець, як гэта ўсё развівалася. А ворага ў Беларусі хапала і з захаду, і з усходу. І яны блыталі, у іх свая інтэлігенцыя была, свае вучоныя, яны блыталі это ўсё як маглі, каб заблытаць людзям галаву, каб это ж элементарна у палітыцы адбываецца. Вот. Але тым не менш заблытаць не ўдалося. І вось вяршыня гэтага была. Это 18-й год. Гэта стварэнне Рады БНР і аб'яўленне незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Што это абазначала? Гэта абазначала фактычна, што нацыянальная ідэя задэкларавала сябе на ўвесь свет і стварыла, задэкларавала стварэнне новай дзяржавы. Гэта дзяржава не адбылася, яе знішчылі. Яна паспела, прытым, яна ж нарадзілася ў часы нямецкай акупацыі. Пад акупацыяй нарадзілася. Супраць была Антанта, супраць былі немцы, яны былі павязаны дагаворам з Ленінам. Супраць былі ўсе. І тым не менш, гэта было зроблена, падняты быў сцяг, створана новая дзяржава, нават некаторыя дзяржавы, так сказаць, фармальна прызналі гэта. Вось гэты быў сцяг, гэта маніфестацыя нацыі, якая дайшла да усведамлення сваёй дзяржавы, сцяг гэта быў падняты. А канчаткова гэта было завершана 25 жніўня 1991 года. Вось тут створана дзяржава, прызнаная ўсімі міжнароднай супольнасцю, усім светам, па ўсіх правях, з усімі атрыбутамі, войскам, валютай, амбасадамі, урадам, усім. Усё это створана ўжо. І гэта найвялікшая дата ў нашай гісторыі. Першая это, бо каб не было першай, каб не быў падняты сцяг у 18-м годзе, і не было б аб'яўлена аб стварэнні новай нацыі, аб тым, што яна стварае дзяржаву, то не было б і другого кроку. Не было б, каб этого не было б, то безумоўна. Вось. І наступнае, што істотна, чаму зараз такія гаворкі, значыць, вот як тут нацыянальную ідэю, як усё, таму што улады нацыянальнай няма.
Дзяржава створана, дзяржава нацыянальная. Але улада засталася, улада фактычна каланіяльнай адміністрацыі. Улада, якая кіруецца з Масквы, якая залежная ад яе. Прытым яна не хоча быць незалежнай, яна самасведама пашла на гэтую палітыку. Вот, якая не ўспрымае гэтую культуру, гэтую мову. Это унікальная з'ява. І тым не менш нацыя трымаецца, таму што створана галоўнае, створана дзяржава. І яны не могуць знішчыць эту дзяржаву, бо ўлада дзяржава павязаная. Як толькі яны знішчаюць дзяржаву, яны знішчаюць сваю ўладу. А ім хочацца ўлады, ім прыемна, таму што яны дояцца, кажуць, гэты народ, душаць яго, не маюць... Ім прыемна гэта. І вось тут ідзе барацьба на ўзроўні і прапаганды, на ўзроўні разнай там фармулёвак, там, дэмагогіі, на ўзроўні палітыкі. І пакуль што мы бачым, што па фармальных прыкметах за гэтыя 25 гадоў каласальна перамагае вось гэтая улада, якая знутры захапіла дзяржаву. Это называется внутренняя оккупация. Потому что знищено все. Школа разбурена. Мова практично зведена до нуля. Так? Культура, экономика засталася на ўзроўні 20-го стагоддзя, на ўзроўні Советского Союза. Так? 80% дзяржаўная. Так? Гісторыя сфальсіфікаваная. Народ не мае ніякіх праў, няма выбараў, не могуць выбраць нікога, няма кого перавыбраць. Усё патанула ў хлусні, ў дэмагогіі. Людзі ўцякаюць, мільён амаль беларусаў працуе ў Расіі. Уцякаюць, шукаюць працы. І так 25 гадоў. А галоўная задача, нацыя існуе. Галоўная задача знішчыць мову, знішчыць сведамасць. І тады яны могуць на ўвесь свет сказаць, што мы рускія только со знаком качества. Вот это гавораць. А якія мы бачым працэсы? А мы бачым, што нічога падобнага. Мова жыве. Школа асталося 9%, але мова жыве. І яна сярод моладзі пашыраецца. І беларусы ў сваёй дзяржаве кансалідуюцца. Яны адчуваюць сябе беларусамі. Яны хацелі б, каб эта дзяржава была, бо я памятаю 70-е, 80-е, 60-е гады ў Савецкім Саюзе, я памятаю 90-е гады. У 90-е гады такой кансалідацыі яшчэ не было. За гэты час, калі 25 год душылі гэту нацыю, аплёўвалі, парвалі сцяг публічна, скінулі пагоню, абзывалі гэты народ дармаедамі, там, народцам, там всё. У гэты час стварылася беларуская, новая салідарная беларуская нацыя. Мы зараз больш салідарныя, чым былі ў 90-х годах. Хаця тады было 80%, у Магілёўскай вобласці першы ж год 83% беларускія школы. 70% усюды. Школы пайшлі, вялікі ўздым быў. Але такой салідарнасці яшчэ не было. Людзі пасля Савецкого Саюза яшчэ так не вельмі себе адчувалі, не вельмі разумелі свой суверэнітэт. Цяпер, не гледзячы на ўсю эту прапаганду, якая ідзе з боку Масквы, вельмі істотна, што уся інфармацыя чужая, яна не свая. У нас няма нацыянальнай інфармацыі, якая зыходзіць з нацыянальных інтарэсаў нашай дзяржавы, нашай культуры. Яе не існуе. Існуе антынацыянальная інфармацыя, антыбеларуская. Это вот слуханне ўсіх этих русских телеканалаў, но я уже не буду называть прозвішчы, мне просто не хочется брыдка іх называть. Кто там у России, это адыёзныя людзі, якія хлусяць без конца. І тэлебачанне, паколькі это не толькі сродак інфармацыі, это психотропны сродак, які ўздзейнічае такім чынам, што чалавек верыць тэлебачанню в першую чаргу, а потым рэальнасць. Рэальнасць для яго тэлебачання, а сама рэальнасць – это нешта такое абстрактнае. Ну, это ж элементарнае, кажуцца, відавочна і доказана. Вот. Таму, не гледзячы на гэта ўсё, нічога ім не ўдаецца.
не ўдалося знішчыць гэты народ так лёгка, якім здавалася. Хаця як бы школу раздушылі ўсё, таму што нацыянальная ідэя, яна ажыццявілася, яна у якім бы стане не была, яна рэальна існуе, і народ, які тут жыве, ён жывы, ён шукае апоры. І ён разумее, што мы, беларусы, вот, нам не трэба ў Расію, мы б хацелі, каб была незалежнасць. Даюць інфармацыю, що там 54%, все. Па-першае, я ніякім афіцыйным статыстыкам не веру ў гэтай сітуацыі, бо это прапаганда. Я там не веру. Вот. Але я бачу, як думае маладое пакаленне. Як думаюць людзі маладзейшыя. Это люди Беларуси. Вы сейчас описывали белорусскую нацию. Вы упомянули территорию, мову, культуру, традиции. Но вот ни слова не было сказано о том, как именно эта нация будет управлять сама собой. А вот разговоров о том, как же нам управлять самим собой, да, какая власть у нас будет, вот этих разговоров, вы об этом не упомянули, и есть это такое личное мое мнение, наблюдение. Этого довольно мало в белорусских медиа. Значит, люди, калі справа ідзе аб нацыянальных пытаннях, пры тым, калі ёсць пагроза нацыі, то людзі спораць аб прыярытэтах. Людзі спораць заўсёды аб галоўным. Першае пытанне заўсёды будзе мова. Таму што яна загрожана, скажем, элементарна. Вот. Таму тое, што вот некаторыя аспекты ўвогуле не появляются, таму што яны ў дадзеным выпадку другарадныя. Допустим, ты заходишь к каким-нибудь белорусам, которые сидят в пивной и спорят о чем-нибудь. Я себе так представляю, если бы я заходил в Вашингтоне где-нибудь в пивную в 1792 году, то сидели бы американцы, недавние, да, и спорили бы о том, как нам хорошо устроить нашу конституцию, как нам хорошо устроить нашу выборочную систему. Да, здесь ты заходишь, и люди спорят о языке. Да, они спорят о том, вот как правильно, какое правильное слово подобрать. Вот есть русское слово, мы его знаем, да, но нет белорусского. Да, и давайте найдем, какое лучше подходило бы. Или там, как правильно перевести вот это с белорусского. Вот, и к чему еще? Еще один вопрос, сразу два. Дело в том, что когда вся повестка, она замыкается на границах, языке и культуре, то, в общем, можно себе представить авторитарного лидера, который это все обеспечит. И, в общем, тогда... То есть никакой демократии. Будет как Лукашенко, условно говоря, но на белорусском языке. А вот есть его эта пропагандистская советская машина, да, там с 5 каналами, да? Вот, она будет на белорусском языке и за очень грубую версию Беларуси. Вот такой. В общем, авторитарного лидера вполне достаточно для того, чтобы обеспечить территорию, язык и сохранность культуры. Да? Демократия здесь вроде как и не нужна. Значит, это натяжка, с вашего боку, потому что это, конечно, идея чисто от пропагандистских таких меркаванняў. Паколькі вот людям мова баліць, яны піўное абмяркоўваюць. Але калі будзе нармальная краіна, ўсё, мову ніхто не будзе гаварыць, так як і ў 90-м годзе. Само сабой уже было ўсё. Да мне прыходзілі на прыём рускія, якія жылі ў Беларусі. А яны другія. Рускія, якія пажылі ў Беларусі, яны ўжо трохі другія, у іх ментальнасць іншая. Мне прыходзілі з парога, мне кажуць, здравствуйте, Зиной Станиславович, я еще не совсем хорошо размовляю по-белорусски, но я же своих детей отдал в белорусскую школу. Вот считаю, будет страна, белорусы, все, надо же язык знать, все, мы вас поддерживаем. Проблем уже не было. Никто, при тым, я думаю, вы концепцию фронта ведаеце наконт мовы. Ніхто нікога не прымушаў і не будзе, і не трэба это рабіць, таму што у нас сітуацыя зусім не такая, як, скажем, у Латвіі ці ў Эстоніі, дзе прывезлі 40% НКВДістаў з сем'ямі, ўсё, яны люта ненавідзяць усю эту мову ўсіх гэтых, кажуць, абарыгенаў. У іх праблема. Што рабіць? Это для іх чужыя людзі. І яны прымаюць законы аб неграмадзянах, там усё, яны ратуюцца як могуць. Это такое праблемнае пытанне. У нас гэтага няма. У нас па-руску гавораць большасць беларусы.
І мы да іх павінны адносіцца як да беларусаў. Это вынік вось гэтай акупацыйнай палітыкі, гэтай русіфікацыі. Людзей так навчылі, і што мы іх будзем трэцірваць? Нічого падобного. І таму дзяржаўная мова беларуская, руская мова, мова міжнацыянальных зносін. Прыйшоў да міністра, ці што гаворыць па-руску, і з ім таксама па-руску гаворыць. Па-руску трэба паперу напіш, калі ласка, няма праблем. Таму што і ты беларус, і я беларус. І начальнік беларус, і хто петыцыю піша беларус. Школа будзе беларуская, тэлебачанне будзе беларускае, радыё, культура. Все будзе развівацца з павагай да беларускай культуры. І ўжо праз адно пакаленне будуць змены паступова, але ніхто не будзе прыціскацца. Ніхто, это не трэба рабіць. Это элементарныя рэчы. Мы гэта дэкларавалі яшчэ ў 90-х годах. І вот калі 91 год, калі вот адразу 92 пачаліся школы, якія надалі вынік. Ніхто ж нікого, усе ж з радасцю пашлі ў школу. І вот пра гэтых рускіх, якія я расказваю, яны падтрымлівалі. Это што прыдумаюць гэтыя Лукашэнкі зараз, там на чемоданах сидзелі, там все. Ну, ён жа хлусіць кожны дзень. Яму ж Ілон Маск аўтамабіль падарыў, там усё. Звычайная хлусня. Вот, нічого падобного не было. Таму вот то, што вы кажаце, это то, што вот прыярытэтныя такія рэчы, якія ідзе гаворка, бо яны павінны быць зроблены, загражаюцца. Але не на гэтым асноўваецца нацыянальная палітыка і нацыянальная канцэпцыя. Рада БНР аб'явілі незалежную дзяржаву. Вы ж пачытаеце граматы. Это дзяржава дэмакратычная. Там жа аб гэтым вельмі ясна, прытым гэта фактычна рабілі спецыялісты. Там жа яшчэ многа ёсць такога падходу яўна сацыял-дэмакратычнага. Абавязкова потым сама нацыя, самаўтварэнне ідэі нацыі, это дэмакратычная з'ява. Калі ствараецца нацыя, гэта як сям'я, это думанне пра ўсіх, пра ўвесь народ. Это задача, каб усе аб'ядналіся для адной ідэі стварэння дзяржавы. І таму, як правіла, нараджаюцца нацыі, яны не нараджаліся як некія таталітарныя рэжымы, а як дэмакратычныя нацыі. Яны ўсе мелі цягу да дэмакратыі. У той ці іншай меры, якія былі традыцыі. Таму што сама нацыянальная ідэя, само стварэнне нацыі – это ёсць з'ява дэмакратычная. Яна ў аснове сваёй прадугледжвае найлепшы выхад улады – это парламент. Каб уся нацыя ўдзельнічала ва ўладзе, каб яна выбірала ўладу. Элементарная рэчы. І ў Амерыцы так ішло. Хаця была брытанская мера, была каралева. Вот. Так вот, гэта прыярытэтныя рэчы, якія вырашаюцца. Прапаганда іх бярэ, што вот у нас было, скажем, нам вельмі важна было тады у 89-м, 90-е гады, асабліва 89-й яшчэ да парламента. Бо забаранялі ўсё. І людзей пераследавалі за бел-чырвона-белы значок, за флагі, гэтыя сцягі бел-чырвона-белыя. І мы за гэта змагаліся, бо гэта сімвал. Мы змагаліся за гэтыя сцягі, там іх пробавалі, тое ўсё. Што было ў парламенце, камуністы? Даем бы только флажки, они там только за флажки. Там. Гэта была вот прыярытэтная ідэя на нейкім моманце толькі. Таму што ўсё, потым як сцяг стаў бел-чырвоны, ўсё, ніхто пра гэта не гаварыў, ўсё это знікла. А з чаго пачаўся рэжым Лукашэнкі? Першае, з чаго ён пачаўся? Знішчэнне сцяга. Знішчэнне, скідывання пагоні. І як яны яго знішчылі? Яшчэ закон не заступіў, кажуць, сілу, якія яны прынялі, яго парвалі публічна, плявалі, што называецца. Пісалі, вот і што было. Значит, оказывается, імба-флажкі былі самае галоўнае, таму што на той час знішчыць сімвал для этого рэжыма было вельмі важна. Вельмі было важна утапіць дух гэтых беларусаў, тапіць іх. І вот яны это зрабілі. Это все прадумана, што сцяг это рвалі, ўсё. Это не просто хуліганство. Все прадумана. Ўсё ж, дарэчы, відэаздымкі паказваюць, што там за людзі былі, які на сябе паводзілі. Зенон Станіславович некалькі раз падводзіў мяне ўжо да такога, вот просто падштурхоўваў да таго, каб я сказаў, дык якая ж яна нацыянальная ідэя, але я стрымаю сябе, я хачу удакладніць іншае пакуль што. Вы сказалі, што самая галоўнае, ну вот, нацыянальная дзяржава ёсць, створана.
зацверджана. Нацыя. Было сказано, прогучало так, что фармуецца нацыя на падмурку мовы. На сённяшні дзень, калі вот, як вы самі сказалі, мова беларуская фактычна знішчаная, амаль што. Да, яна паціху адраджаецца, але амаль знішчаная. Вот ці ёсць нацыя, калі няма мовы? У гэтай вот нацыянальнай дзяржаве. Нацыя фармуецца зараз на аснове дзяржавы. Калі няма незалежнай дзяржавы, чаму я кажу, нацыянальная ідэя перамагае тады, калі ствараецца нацыянальная дзяржава. Тады ёсць перспектыва. Тады нават тут такой сітуацыі, калі ўлада захоплена антынацыянальнымі сіламі, вот, нават тады нацыя мае апору. Апору ў сваёй дзяржаве. І незалежная дзяржава, Рэспубліка Беларусь, гэта велізарнейшы плюс, велізарнейшы стымул, які яднае нацыю. І тыя беларусы, якія гавораць па-расейску, іх у школе так навучылі, ўсё, яны ведаюць, што яны беларусы. І яны ведаюць, што іхная мова беларуская. Ну вот мы не разговариваем, в школе не учили, все, но они это ведают. Практики вот. Нету. Практики нету и так далее. Так вот, я тут давно кажу, что ствараецца новая беларуская нацыя. Яна ёсць. І толькі спадае гэты рэжым, скажем, спадае гэтая вся дзікасць, усё вернецца. Всё вернецца. Толькі гэта не будзе ў загадным парадку, так сказаць, хто не разговаривает там по-беларуску, все, ніхто это рабіць не будзе, это не трэба, мы самі ўсе беларусы. Але это ўсё вернецца паступова, гэтыя самыя людзі вернуцца. Не трэба патрабаваць ад людзей, якім уже 60 гадоў, ўсё, яны пражылі ў гэтых умовах жудасных, як кажуць, выжылі, дзякуй Богу. Ад іх яшчэ патрабаваць, яны трапілі ў такія умовы. Але дзяцей сваіх яны дадуць у школу, вот, і праз нейкі час усё вернецца на свае кругі. І я бачу ў гісторыі такія дзівосы, што наша праблема, мне здаецца, вельмі лёгкай. У гісторыі, кажуць, судаў не бывае, бываюць працэсы, і бывае воля чалавечая, бывае, як кажуць, умовы. Дык вот, для нас мы трапілі ў цяжкую сітуацыю, беларусы, але мы жывём на сваёй зямлі. У нас вялікая гісторыя. Мы маем свой народ, ад якога, кажуць, у горла забілі, кажуць, яму адабралі эту мову, яго, так сказаць, аблапошылі, яго тут зневажаюць усё. Але перспектыва перад намі элементарная. Это, перш за ўсё, змена улады, каб яна была нацыянальнай уладай, каб, як кажуць, не плявалі ў вочы, каб не білі за сцяг, не білі за мову. Нават вот калі гэта будзе, ужо пойдзе само сабой, каб была дэмакратыя. Потому что дэмакратыя дае магчымасць развіцца асобе. Вот. Таму я на гэта гляджу даволі аптымістычна, не гледзячы на ўсе, так сказаць, там прагнозы, там ці што, якія робяцца. Не, гісторыя паказвае, што не ў такіх умовах могуць апынуцца людзі, і яны народ здольны адрадзіцца. Тым больш, што вялікая культура пад намі. Культура Вялікого княства. Вельмі хорошая нацыянальная ідэалогія. Нацыянальная ідэалогія – это адраджэнне. Вот. Это вельмі важна, таму што для нас, мы ж, беларус, это новая назва. Это як бы новая нацыя лічыцца. Хаця мы не новая нацыя, мы старая. Але адраджэнне – гэта апора на нашу гісторыю, на Вялікае княства. І перспектыва нацыянальнага развіцця, уже як беларускага. Калі вот чыста, так сказаць, статыстычна глядзець, то Вялікае княства адрадзілася ў Рэспубліцы Беларусь. Але гэта мозги не укладывается, потому что новая назва, як бы новая нацыя появилась, она не новая нацыя. Назва новая, потому что гэта злучыла нацыянальную ідэю. Так гісторыя, мы ўжо гаварылі пра гэта, так гісторыя склалася. І цяпер вот мы з вами гаворым аб гэтым. Скажыце, у якой беларускай школе калі-небудзь, ці за саветамі, ці цяпер пра гэта элементарныя рэчы гаварылі? У якім універсітэце? Это толькі вот інтэлігенцыя, можа, неяк між сабой, якая цікавіцца гісторыяй, ўсё, але гэта зыходзіць з рэальнай гісторыі, гэта не прападзе.
Ніякая прапаганда ніколі не знішчыць гісторыю. Рана ці позна ўсё выйдзе наверх. Будуць, можа, нават цэлае пакаленне пакутаваць, як пры саветах это было. Вот. І самі рускія найбольш пакутваюць за сваёй прапагандай. Яны рэальна не могуць паглядзець на сябе. Вот. Так вот, нацыянальная ідэя, яна цяпер, у нас цяпер пры нашым цяжкім стане, я паўтараю, яна абапіраецца на дзяржаву незалежную. І я паўтараю заўсёды, што стварэнне нацыянальнай дзяржавы ёсць важнейшым, чым забранне ўлады. Такім чынам, нацыянальная ідэя, яна як гучыць? Нацыянальная дзяржава? Ці як можна сфармуляваць якім, я не знаю, лозунгам нейкім, як было у французаў свабода, роўнасць, братэрства. У нас ёсць такое? Цяпер для нашай нацыі павінен быць амерыканскі лозунг «Беларусь перадусім». Мы павінны выратаваць Беларусь. Ёй пагроза нашай незалежнасці. Літаральна. Цяпер сёння у Маскве за закрытымі дзварамі нешта там прыдумваюць. Все это робіцца нелегальна, все гэта не мае юрыдычных пастаў, але ў іх улада, іх сіла. Цяпер лозунг павінен быць такі «Беларусь перадусім». І мы павінны сваю незалежнасць адстаяць. Гэта ёсць цяпер на сённяшні дзень наша нацыянальная ідэя. Наша нацыянальная ідэя спраўдзілася, паўтараю, калі мы стварылі незалежную дзяржаву на аснове таго, што мы народ на гэтай тэрыторыі, што тут нашая мова, тут наша культура, і тут наша будучыня. Это створана. Сітуацыя складаная з уладай, ідзе пастаяннае змаганне. Мы бачым, якую палітыку праводзіць гэтая ўлада і чым это звязана, ўсё то разумеем. І у гэтай сітуацыі, што зараз ёсць галоўнае? Пра што мы будзем гаварыць? Пра рэформы? Ці пра перанос Касцюся Каліноўскага? Ці пра што? Это ўсё галоўнае. Але што прыярытэтнае для нацыі зараз? Беларусь перадусім. Нам трэба выратаваць нашу незалежнасць, нашу Беларусь. Это першае, што адстаяць. Адстойваючы незалежнасць нашай дзяржавы, мы адстойваем нашу нацыю. І гэта кожны беларус павінен разумець, ці ён па-руску гаворыць, ці ён па-якому, і нават грамадзянін Беларусі, які жыве у гэтай краіне. А вам не падаецца, што перанос Каліноўскага ў Беларусь гэта было б адзін з момантам адстойвання незалежнасці нашай краіны? Не, это дэмагогія. Нават не варта пра это гаварыць. Это поўная дэмагогія. Добра, тады Беларусь перадусім. Гэты лозунг, гэтую нацыянальную ідэю, яе павінна, каб прыняла і ў адпаведнасці з ёй жыла, я не ведаю, інтэлігенцыя, істэблішмент палітычны, ці увесь беларускі народ. Усе тыя і у тым ліку той мільён, які, як вы сказалі, з'ехаў у Расію на заробкі. А вы ведаеце, гэтая ідэя ўжо ўспрынята. Гэта ідэя ўспрынята. Калі ідзе гаворка пра пагрозу, незалежнасць, ўсё, людзі па-рознаму, але кожны амаль што гаворыць, дык мы ж незалежны, дык не, лепш бы ўсё-такі. Людзі чапляюцца за самае галоўнае. Што мы беларусы, дык мы ж лепш быць незалежным. Не, Расія, она большая, выпынаецца. Я слухаю апытанні нават на вуліцах, і людзям цяжка сфармуляваць сваю думку, але як яны пачынаюць сфармуляваць, дык навошта нам? Некаторыя, можа быць, вельмі ёсць старыя людзі, якія яшчэ пры камунізме жылі, яны можа нешта будуць сказаць, але в асноўным людзі это адчуваюць. А навошта? Мы ж беларусы, наша дзяржава. Табе няма ніякай прапаганды ні з якога боку. Людзі адчуваюць, на што яны могуць абаперціся зараз. На то, што мы беларусы, наша дзяржава ёсць. На што нам некуды ісці? На што нам да некого далучацца, каб нехто тут прыехаў і пачаў бы нам тут парадкі наводзіць? На што мы самі з вусамі? Гэта кожны адчувае, па-рознаму это выказвалі, кожны адчувае. Гэта тое, што цяпер людзей аб'ядноўвае наша дзяржава. І яна робіць нас салідарнымі ў захаванні нашай дзяржавы. Это самае галоўнае. Ёсць дзяржава... Вы уявіце, калі б і не было. Курды раздзелены на 3 дзяржавы. Як цяжка. Яны толькі могуць аўтаматамі, у іх інтэлігенцыя знішчана, ўсё.
А ў сучасным свеце аўтаматамі цяжка што дасягнуць. Вот. Таму гэта наша найвялікшая каштоўнасць, нацыянальная ідэя, якая была дасягнута шляхам доўгай дарогі. Вот. А этапы былі 18 год і 91 год. Вот. Наступны этап будзе это нацыянальная ўлада. Але каб прыйсці да нацыянальнай улады, трэба захаваць дзяржаву, бо гэтая улада яна гатова здаць яе. Альбо цалкам, альбо по кавалачках, что еще страшнее. И у меня последний вопрос. Вот предположим, что вот все эти опасности для суверенитета Беларуси, они каким-то образом, их нет. Да, Беларусь точно незалежная, и никаких вот поводов думать о том, что это когда-то так перестанет быть, больше их нет. Вот на кого бы, вот на какую страну вы хотели бы, чтобы Беларусь была похожа? Вот, может быть, на Эстонию, да, там, первая в мире электронная страна. Или, может быть, на Финляндию. На кого-то. Какая страна вам кажется вот наиболее... Вот если Беларусь разовьется, вот, и все у нее будет хорошо, то она вот будет похожа вот на вот это. Вот. Есть какая-нибудь такая страна, которая вот вам кажется, что примерно для Беларуси? Ну, вы разумеете, что то, что вы говорите, мы добра продумали в 90-х годах, когда мы створили теневой уряд, і калі мы спадзяваліся, што ўсё будзе развівацца нармальна. Мы разлічылі, што за 8 гадоў Беларусь, зыходзячы з тых магчымасцяў, будзе адна з такіх найбольш перадавых у эканамічным плане і інтэлектуальным краін Еўропы. І тады былі ўсе падставы. Таму што была вельмі навукаёмкая эканоміка у нас, вельмі навукаёмкая, высокі ўзровень кваліфікацыі рабочых, ўзровень, шмат зямлі, у нас амаль гектар на чалавека. Далей, высокі ўзровень адукацыі у нас быў. Ну і шмат такого другого, як транзітныя магчымасці, ўсё улічваючы таксама і тыя рэсурсы, якія ў нас у зямле. Бо ва ўрадзе ў нас былі геолагі, і ўсё мы дастаткова сур'ёзна вывучалі всю эту праблему, як здабываць гэтыя выкапні, там, нафту, ўсё. Такім чынам, за 8 год мы маглі б выйсці на вельмі сур'ёзны ўзровень. Я думаю, што калі папараўнаць, скажем, што тады вот у 90-м годзе з Польшчай, то Польшча значнай ступені уступала Беларусі і ў эканамічным плане. Вот. А цяпер Польшчу не пазнаць, што яна ж в зусім другіх умовах развівалася. Так вот тады арыентацыя была на саміх сабе. І тыя разлікі, якія былі ў нас зроблены, яны былі вядомыя ў Расіі, ў Маскве. Яны былі вядомыя Гайдару. І яны вельмі занепакоіліся. Тое, што мы разлічылі, было абсалютна рэальна. А для Расіі, яна і пры Ельцыне, Ельцын быў акружаны этими генераламі КГБ, ўсё это, яны, кажуць, марылі захапіць поўнасцю ўлады, яны это і зрабілі. Вот. Тыя імперскія замашкі, яны былі ўвесь час, і яны адчувалі, што калі Беларусь пойдзе по такому шляху, які мы спраектавалі, то гэта будзе такі магутны дракон у іх на захадзе. І ім будзе вельмі цяжка у іхнай палітыцы. І вот тады былі пэўныя крокі яшчэ за часы Гайдара. Вот эта інфляцыя, якая была спраектавана, там усё, яна вельмі знішчыла Беларусь тады. Вось. Это так трошки як бы адступленне, але это ўсё ў той сферы вашего пытання, які вы задалі. Так вот тады мы разлічвалі, у нас была свая канцэпцыя. І мы ўжо падрыхтавалі і выбарчы закон. Ён быў наполовину мажарытарны, наполовину прапорцыйны. Дарэчы, гэты выбарчы закон у аснову узялі потым эстонцы. Распрацавалі свой закон. Вот. Але основа была створана у нас. Ну і мы так разлічвалі все-таки больш на свой шлях. Вот.
тыя заходнія дзяржавы, якія даўно існуюць, конечно, для нас прыкладам маглі не быць, але аспекты гэтых дзяржаў мы бралі. Ну, скажем, аспект войска – это Швейцария. Мы говорили, мы постоянно вели перамовы с всеми амбассадорами, якія у нас тады былі. І Сорос прыязджаў, да мяне говорили, он хацеў меня прамацаць. Вось, ці можна са мной мець справу. Зразумеў, што не. Со мной он справу мець не будзе. Вот. Так вот, разумееце, мы глядзелі такія моменты, якія для нас, ну, важныя маглі быць прыдатныя. Як стварэнне войска. Конечно, тэрытарыяльнае, ўсё то, што цяпер Польша думае, то мы уже тады пра гэта думалі. Мы тады пра гэта думалі, як узор у нас была Швейцария. Вот. Пасля таго, як разваліўся Савецкі Саюз, як пачалі развівацца незалежныя дзяржавы, то, на мой погляд, з усіх былых савецкіх рэспублік найлепш развіваецца Эстонія. Іхная стаўка на, так сказать, новыя тэхналогіі, на кампутарную, на адукацыю, она вельмі правильна. Я ў Эстонії, ну, апошні час даўно не быў, але раней часцей бываў. Вот. У нейкай ступені вот, яны пайшлі по такому шляху, аптымальнаму для іх, улічваючы, што ў іх няма там асаблівых карысных выкапняў, улічваючы, што іх мала, улічваючы, што трэба рабіць стаўку так, каб іх не задушылі рознымі пабочнымі метадамі. Таму яны гандаль з Расіяй адразу абрэзалі на 10%. Латышы это не зрабілі 40%. І памятаеце эту гісторыю з помнікамі, это правакацыі былі. Калі перасталі купляць латышскія шпроты, іх праблема адразу. Расійская эканоміка – это палітыка. Палітыка націску на дзяржаву. Эстонцы першыя это цудоўна зразумелі і это ажыццявілі. А латышы не ажыццявілі, мелі праблемы. Вот. Таму у нас таксама была канцэпцыя такая, мы не вельмі афішыравалі, але мы говорили, што фактычна пастарацца ўсімі спосабамі мінімізаваць гандаль з Расіяй. Хаця там агромністы рынок для нас усё. Але гэта трэба было зрабіць неабходна. Вот нават гэты рэжым, які поўнасцю ад іх залежны, яны ім маніпуліруюць як хочуць. Малако хочам бяром, хочам не бяром. Яблокі хочам бяром, хочам бяром. Яны маніпуліруюць як хочуць. Ён поўнасцю залежны ад гэтага. Хаця гэта рэжым, это вот класічны васальны рэжым. У свеце такіх шмат было. Калі, скажем, яго купляюць. Но яны купілі яго, але хочуць, каб ён за дарам ім дастаўся. Ну, я прыклад вам прывяду з Пакістаном. Мушараф. Поўнасцю ён падтрымліваў Амерыку, поўнасцю ў сферах амерыканскай палітыкі. Но амерыканцы за гэта плацілі. І потым, калі ўзнікла пытанне з этими тэрарыстамі там, яны ім даравалі доўг 40 мільярдаў. Это плаціцца. І таму ў палітыцы, цынічнай палітыцы, не толькі расійскай, але міжнароднай, гэта ёсць такое, што нейкія за палітыку, за прыхільнасць, кажуць, за пацалункі плацяць грошы. Вот гэты васал, які прадаўся цалкам за невялікія грошы, вось, это тая самая гісторыя. Але сюзерэны хочуць, кажуць, каб это за дарам было. І вот у іх ідзе такая вот спрэчка увесь час яны. Кажуць, яны хочуць яго, улічаючы яго становішча. Так. Хаця на самай справе, калі б это, вот, скажем, па такіх міжнародных нормах, ну, як Амерыка, ўсё, маглі б яму плаціць і тыя грошы, якія яму плацяць, невялікія грошы. Ну і ўсё, і будзе вечна за іх там галасаваць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, так, і гэтак далей. Не, тут ідзе палітыка імперская, тут палітыка вяртання Расіі ўсяго, што было. Путін жа аб'явіў, так?
Тут напалі на Украіну, тут, скажем, Каўказ, усё. Тут ідзе зусім другая палітыка. Палітыка паглынання, вот палітыка імперская, вяртанне тэрыторыі, это сярэднявечная палітыка. Это ментальность средних веков, потому что зараз держава развивается по-другому. Развивать свою экономику, внутренние ресурсы треба. А у них еще думание за кошт новых территорий. За кошт новых территорий, вот будет это средневече. Вот, и, конечно, перспективы в этом никаких нема, потому что это приводит до технологичной и экономичной отсталости, что отбывается у России. Имперская политика их загонит в гроб. Вот. Так вот, тут такая вот ситуация, что мы ни на кого особливо конкретно подобное быть не хотели. Мы формовали свою систему демократичную, беручи лепшее, что есть у других краин. В Польше относины там до культуры, до помников, все это. Мы это анализовали и это брали. Вот. Зразумела. На гэтым, я думаю, і закончым нашу праграму яшчэ раз паўтарыўшы сфармуляваную Зяноном Станіславовичем Пазняком сённяшнюю нацыянальную ідэю, таму што менавіта сёння яна вельмі важная і актуальная, бо ёсць небяспека для незалежнасці і суверэнітэту краіны. Беларусь перад усім. А будзе Беларусь, будзе і мова, будзе і адраджэнне, будзе і вяртанне да нашых каранёў. ВКЛ у межах Беларусі. Дзякуй вялікі, Зянон Станіславович, ад Еўрапейскага радыё і ад нашых партнёраў крамы з нацыянальным каларытам «Сімбаль Бай». Вось такі кубачак з такім вось надпісам. Я думаю, што акурат будзе вельмі пасаваць да агучанай вамі нацыянальнай ідэі. Смелым перамога. Беларусь перад усім. Дзякую. Улучылі. Сапраўды, смелым перамога. Ну, зразумела, што каб перамагчы, трэба быць смелым. Зразумела. Дзякую. Дзякуй вялікі, Зянон Станіславович Пазняк, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук з Варшавы. Працягваем шукаць нацыянальную ідэю. Ідэя X на Еўрарадыё.